Хто і калі прыйшоў на шоу Лукашэнак, дачка якога чыноўніка пачынае наменклатурную кар'еру і па кім страляе былы міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч разам са сваёй жонкай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Шоу «Лукашэнак» у гадавіну смерці Романа Бандарэнкі. Днямі на тэлеканале «Беларусь-1» стартавала шоу «Героі перазагрузка». Гэта нешта тыпу тэлевізійнай спартакіяды, прычым перадача шчыльна звязаная з сям'ёй сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя. Шоу падаецца як сумесны праект БТ і прэзідэнцкага спартыўнага клуба, якім кіруе якраз Дмітрый Лукашенко, а яго дачка Дар'я – адна з вядучых перадачы. Цяпер жа выйшаў новы сезон, прычым свядома ці не, але атрымалася звыш цынічна, бо перадачу паказалі 12 лістапада. Якраз у гэты дзень 3 гады таму памёр Роман Бандарэнка, забіты на плошчы Перамен. Але і гэта не ўсё. Адным з удзельнікаў перадачы стаў баксёр Дмітрый Шакута. Ён адзін з тых, хто ў ноч збіцця Бандарэнкі прыехаў на плошчу Перамен зразаць бел-чырвона-белыя стужкі. Пасля байпол публікаваў злівы тэлефонных размоваў сілавікоў. З іх выходзіла, што Шакута непасрэдна удзельнічаў у збіцці Романа Бандарэнкі. Цяпер жа ў гадавіну смерці Романа Дмітрый Шакута скача ў перадачы лукашэнкаўскай унучкі. Падобна, што дачка высокапастаўленага беларускага чыноўніка становіцца публічнай асобай. Гаворка тут ідзе пра Ганну Сергіенка. Яна дачка Ігара Сергіенкі, былога КДБшніка, які цяпер узначальвае адміністрацыю Лукашэнкі. Ганна Сергіенка вучыцца на 2-м курсе юрфака, але падобна, што ўжо робіць першыя крокі да наменклатурнай кар'еры. Яна кіруе студэнцкай радай факультэта, актыўна прымае ўдзел у ідэалагічна правільных мерапрыемствах. Вось яна уступае ў лукашэнкаўскую Белую Русь і атрымлівае пасведчанне з рук кіраўніка партыі Раманова. А вось сядзіць у першых шэрагах на сустрэчы з шарлатанамі расійскага Ясна-цэнтра, якія цяпер гастралююць па беларускіх універсітэтах. Ганна хадзіла і на экскурсію ў Сезана Валадарскага, і на прэм'еру прапагандысцкай стужкі на іншым беразе. Акрамя таго, дзяўчына вялікая фанатка Азаронка. Яна неаднойчы хадзіла на яго выступы і хвалілася гэтым у інстаграме. Актыўнасць дзяўчыны ўжо не застаецца без увагі. На цырымоніі святкавання заснавання юрфака Ганна выступала перад студэнтамі, прычым была трэцяй, адразу пасля дэкана Шыдлоўскага і намесніка па выхаваўчай рабоце Сухапарова. З яе сямейным бэкграўндам і звышактыўнай паказальнай лаяльнасцю у Ганны ёсць усе шансы стаць чыноўніцай. Падобна, што да гэтага яна і ідзе. Дзяўчына ўжо носіць на сваім пінжаку чырвона-зялёны сцяжок, як дарослыя лукашэнкаўцы. А канкрэтна гэтае фота са сцяжком БРСМ на стале яна суправадзіла філасофскім пытаннем да аўдыторыі. А што ты зрабіў для радзімы? Што зрабіла для яе сама дзяўчына, зразумела і так. Пакуль што на шчасце нічога, але бачна, што планы ў яе грандыёзныя. Па кім страляе былы міністр і яго жонка. Днямі былы міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч прыходзіў да Лукашэнкі абмеркаваць дазвол паляваць на мядзведзяў, паляўнічую зброю і шэраг іншых пытанняў. Пасля сыхода сілавога ведамства Шуневіча паставілі кіраваць таварыствам паляўнічых і рыбаловаў, але ў такім кар'ерным павароце няма нічога дзіўнага. Мы даведаліся, што і сам былы міністр, і нават яго жонка вялікія аматары пастраляць па жывёлах. Мы пацікавіліся іх дасягненнямі і вось што знайшлі. У Беларусі ёсць сайт пад назвай «Кніга трафеяў», дзе фіксуюцца дасягненні беларускіх паляўнічых. Прозвішча Шуневіч сустракаецца там даволі часта, як мінімум 2-3 разы на год былы міністр здабывае сабе новы трафей. Сярод яго трафею ці ахвяр, тут ужо самі як вы ставіцеся да палявання, як мінімум 2 ласі і 4 высакародныя еўрапейскія алені. На тым жа сайце можна знайсці і жонку чыноўніка Тацяну Шуневіч, якая, як і муж, вялікая аматарка палявання. Яна таксама мае ўзнагароды за здабытыя рогі некалькіх ласёў і аленяў. Прычым сям'я Шуневічаў далёка не адзіныя лукашэнкаўцы, якія захапляюцца паляваннем. На тым жа сайце можна знайсці прозвішчы былога прэм'ера Румаса, цяперашняга прэм'ера Галоўчанкі і іншых чыноўнікаў. Як жывецца знакамітаму біятланісту Бьорн Далену ў Беларусі? Вельмі добра, бо ён не бачыць вайны. Уле Эйнар Бьорн Дален – суперзорка біятлона, 8-разовы алімпійскі чэмпіён і ўвогуле самы тытулаваны біятланіст у гісторыі. У 16-м годзе ён ажаніўся з не менш славутай біятланісткай, героем Беларусі Дар'яй Домрачавай. У іх нарадзілася 2 дачкі. Зорныя спартсмены не вельмі свецяцца ў прэсе. Домрачава, напрыклад, падчас пратэстаў 20-го года выказвалася супраць гвалту
гвалту, але вельмі агульнымі фразамі. А калі беларускія сілавікі збілі яе роднага брату Мікіту, Дар'я зноў апублікавала даволі размыты пост, у якім нават не згадала ані імя свайго брата, ані выпадак з ім. Тое ж і калі пачалася вайна. У пастах Домрачавай былі агульныя словы пра мір, але нічога больш, хіба толькі нараканні на адхіленне беларускіх спартсменаў ад сусветных спаборніцтваў. Цяпер жа яе муж даў інтэрв'ю нарвежскай газеце. Раней Бёрндален і Домрачава жылі ў Кітаі, дзе працавалі трэнерамі, а пасля у Манака. Цяпер высветлілася, што гэтым летам зорная сям'я перабралася ў Мінск. Там Бёрндалена ўсё задавальняе, цытата: «Мы не бачым вайну ў Беларусі, інакш нас бы там не было». Беларускі цуд. Украінскія журналісты заўважылі вельмі цікавы момант. Пасля рэпрэсій, а затым і саўдзелу ў вайне, Александр Лукашенко знаходзіцца ў санкцыйных спісах шмат якіх краін. Сярод іх ёсць і ЗША, і Вялікабрытанія, і шмат краін Еўрапейскага Саюза. Супраць Лукашэнкі ўвялі санкцыі нават Аўстралія і Японія, але не Украіна. Што нечакана, бо з беларускай тэрыторыі расійскія войскі пайшлі на Кіеў, а сам Лукашенко адкрыта падтрымлівае Пуціна і ганарыцца наяўнасцю ў Беларусі вагнераўцаў. З боку Украіны і яе ўладаў у бок Лукашэнкі гучыць рознае, але ж на практыцы сітуацыя такая. Як адзначылі журналісты выдання New Voice ва ўкраінскіх санкцыйных спісах, прозвішча Лукашэнкі дагэтуль няма. Крыніцы журналістаў ва ўкраінскай уладзе тлумачаць гэта палітычным момантам. Маўляў, такім чынам Кіеў спрабуе і захаваць камунікацыю з Мінскам і не правакаваць лішні раз Лукашэнку. Адна з цытат: «Украінская дыпламатыя, чыноўнікі і сілы абароны вельмі ювелірна выбудоўваюць гэтую стратэгію і тактыку з Беларусю, дзе на шалях вагаў ляжыць шмат рознага». Канец цытаты. Тым часам сам Лукашенко кліча Пашыняна ў Мінск, а той не хоча ехаць. Днямі Лукашенко званіў армянскаму прэм'еру, каб запрасіць таго на саміт АДКБ ў беларускую сталіцу. Калі вы не ведаеце, коратка нагадаем, што Арганізацыя дамовы аб калектыўнай бяспецы, ці скарочана АДКБ, гэта такі аналаг НАТО на постсавецкай прасторы. Туды ўваходзіць Расія, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таджыкістан, Узбекістан і Арменія. Задача АДКБ абарона ці вайсковая дапамога пры патрэбе нейкай з краін. Напрыклад, калі ў пачатку 22-го года ў Казахстане адбыліся ўзброеныя пратэсты, Такаеў запрасіў дапамогі і ў Казахстан увайшлі міратворчыя войскі АДКБ. Цяпер жа, хоць Арменія і з'яўляецца адным з членаў арганізацыі, але Пашынян адмовіўся ад лукашэнкаўскага запрашэння. Прычына зразумелая. Армянскі прэм'ер даўно крытыкуе АДКБ, бо арганізацыя не падтрымала Арменію ў канфлікце з Азербайджанам. А сёння прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталія Эйсман працягнула тэму. Па яе словах, Лукашенко прапанаваў прэм'ер-міністру Арменіі не спяшацца, не прымаць паспешных рашэнняў, а сур'ёзна абдумаць наступныя крокі, якія могуць быць накіраваныя на дэзінтэграцыю. Што робяць беларускія ўлады ў 21 стагоддзі? Змагаюцца супраць беларускіх літаратараў стагоддзя 19-га. Цяпер экстрэмісцкімі матэрыяламі прызналі двухтомнік класіка беларускай літаратуры Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Не спыніла нават тое, што выдавецтва «Мастацкая літаратура», якое выпусціла кніжку, дзяржаўная. Раней экстрэмісцкімі ўжо прызналі прадмову Язэпа Янушкевіча да выдання твораў аўтара, і два вершы класіка «Плынуць вятры» і «Гутарка старога дзеда». Вершы былі напісаны ў час паўстання Кастуся Каліноўскага і заклікалі да барацьбы супраць расійскай імперыі. У абодвух вершах Дуніна-Марцінкевіча, дарэчы, ёсць словы «маскаль». Менавіта гэтае слова, але ў іншым творы іншага класіка, стрыгерала гродзенскую даносчыцу Вольгу Бондарову. Гаворка пра верш Уладзіслава Сыракомлі «Добрыя весці», дзе ёсць такія радкі: «Лягчэй будзе сэрцу, як згіне маскаль». Тут адзначым такі цікавы момант. Аматарка рускага свету Бондарова, як не парадаксальна, летась паступіла ў Мінскі педуніверсітэт на спецыяльнасць беларуская мова і літаратура. Падобна, што менавіта там яна і даведалася пра верш Сыракомлі, бо цяпер абураецца, чаму твор вывучаюць на філфаку. Улічваючы, што Бондарова ўсяго толькі на другім курсе, яе чакае яшчэ шмат адкрыццяў і прычын для абурэння. Разборкі дальнабойнікаў. Беларус забіў беларуса ў Нідерландах. Адбылося ўсё яшчэ ў канцы кастрычніка на стаянцы грузавікоў каля горада Брэда. 25-гадовы Максім Грынь атрымаў удар ножом і памёр ад ранення. Цяпер паліцыя Нідерландаў паведаміла, што затрымала падазраванага ў забойстве. Гэта таксама беларус. Імя і прозвішча яго не агучваюць, што стала прычынай канфлікту, пакуль высвятляецца.
Пасля учорашняй нарады ў Лукашэнкі стала вядома, што за справа маршрутчыкаў нас чакае. Аказалася, сілавікі заняліся кампаніяй «Атлас». Паслугамі «Атласа» карысталіся мільёны пасажыраў. Праз гэтую сістэму можна было купіць квіткі ў інтэрнэце як па Беларусі, так і за мяжу. Цяпер кіраўнікоў кампаніі Андрэя Данцова і Владзіміра Фундатара затрымалі. Іх вінавацяць у нясплаце падаткаў. Па версіі КДБшнікаў, толькі за 22 год «Атлас» зарабіў больш за 50 мільёнаў рублёў, але больш за 10 мільёнаў прайшлі міма касы. Агулам па справе больш за 20 затрыманых. У залежнасці ад кваліфікацыі і можа пагражаць ад штрафу ці хіміі да 12 гадоў калоніі. А ў Мінску забіў сапраўдны гарачы гейзер. Але не варта радавацца і браць квіткі ў сталіцу. Прычына ў пашкоджанай трубе. Падчас будаўнічых работ зачапілі трубу і з'явіўся фонтан гарачай вады ў некалькі метраў вышынёй. Для разумення, вада біла да ўзроўню 6-га ці 7-га паверха. Менш чым за гадзіну пашкоджання паспяхова ліквідавалі. А вось так выглядаюць экскурсіі па беларускіх балотах. На відэа балота Мох. Гэта мёрзкі раён Віцебшчыны. Паглядзіце і паслухайце уважліва, бо месцы вельмі прыгожыя, але і вельмі небяспечныя. Адзін не той крок і чакае бяда. Ну, здесь где-то метр или два воды, а потом уже будет опять торф. Видите? Там уже будет. А здесь я еще держусь, потому что деревья наросли. Здесь я шатаюсь. А здесь открытая. Если чуть вы... Так, вы не туда смотрите, сюда смотрите. Девчонки, если чуть вы отступитесь, вы сразу пойдете на дно. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.